Пакуль піяніст грае, каб забыць пра свае пакуты, зайздросны слухач зайздрасціць пакутам іншых, што служыць натхненнем для гэтай мелодыі. Маё сэрца зроблена з каменя, мае вочы зроблены з каменя, мае рукі зроблены з каменя, мая душа зроблена з каменя. Піяніст не зайздрасціць мелодыі, якую ён грае, натхнёнай яго ўласнымі пакутамі, ў той час, як зайздросны слухач у цішыні сваёй зайздрасці змоўваецца. Віхура думак урываецца у душу піяніста, раптам ён перастае граць, ён узбіраецца на табурэтку і чытае гэты прыгожы верш. Горкія ўспаміны, фальшывае каханне, я адмаўляюся прыймаць гэты фруктовы кактэйль, гэтае дробнае каханне. Я не магу адчуваць задавальненне ад няўдач іншых, я толькі ахвяра уласнай меланхоліі. Маё сэрца зроблена з каменя, мае вочы зроблены з каменя, мае рукі зроблены з каменя, мая душа зроблена з каменя. Віхура думак Урываецца у душу піяніста, раптам ён перастае граць, ён узбіраецца на табурэтку і чытае гэты прыгожы верш. Горкія ўспаміны, фальшывае каханне, я адмаўляюся прыняць гэты фруктовы кактэйль, гэтае дробнае каханне. Я не магу адчуваць задавальненне ад няўдач іншых, я толькі ахвяра уласнай меланхоліі. Маё сэрца зроблена з каменя, мае вочы зроблены з каменя, мае рукі зроблены з каменя, мая душа зроблена з каменя, каменя. Горкія ўспаміны, фальшывае каханне, я адмаўляюся прыняць гэты фруктовы кактэйль, гэтае дробнае каханне. Я не магу адчуваць радасці ад чужых няўдач, я проста ахвяра уласнай меланхоліі.